Добрый дзень, паважаныя члены журы. Вашай увазе прапануецца праект «Арфаграфічныя нормы. Беларуская мова 10 клас павышаны ўзровень» у намінацыі «Онлайн-вучэбны занятак». Прадстаўлены вучэбны праект створаны з мэтай аказання дапамогі вучням у вывучэнні вучэбнага матэрыялу па беларускай мове па раздзеле «Арфаграфічныя нормы» падчас падрыхтоўкі да цэнтралізаванага экзамену і цэнтралізаванага тэсціравання. Акрамя гэтага, названы праект можа выкарыстоўвацца настаўнікамі-філолагамі падчас вывучэння тэмы, арганізацыі кантролю ведаў і ўменняў вучняў для правядзення арфаграфічных хвілінак у 9-11 класах. Выкарыстанне матэрыялаў праекта мае свае плюсы. Ён дае магчымасць вучням самастойна рыхтавацца да цэнтралізаванага экзамену. Заўсёды ёсць магчымасць ажыццявіць карэкцыйную работу па выкананым заданні. Аблягчаецца праца настаўніка на ўроку, таму што пасля выканання задання вучню адразу выстаўляецца адзнаку адпаведнасці з нормамі ацэнкі вучэбных дасягненняў, а гэта эканоміць час. Няма неабходнасці правяраць пісьмовыя работы. Знікае праблема так званых урокаў без адзнак. Ёсць рэальная магчымасць рэалізацыі індывідуальнага і дыферэнцыраванага падыходаў. У электронным вучэбным праекце прадстаўлены 14 онлайн-заняткаў па раздзеле арфаграфічныя нормы. Кожны онлайн-занятак складаецца з наступных блокаў: вынікі вучэбнай дзейнасці, відэафрагмент урока, лекцыйны матэрыял, выключэнні з правіла, інтэрактыўныя заданні, матэрыял для самаправеркі, выніковы тэст. У відэафрагменце прадстаўлена тлумачэнне канкрэтнай тэмы з пазіцыі паглыбленага вывучэння. З мэтай уцягнення вучняў у вучэбна-пазнавальную дзейнасць усе відэафрагменты пабудаваны ў выглядзе імправізаванага дыялога паміж вучнем і спікерам. Вучням задаюцца праблемныя пытанні, ёсць магчымасць націснуць на значок паўзы і адказаць на пытанне або выканаць прапанаванае заданне, знайсці адказ у падручніку. Пры тлумачэнні лінгвістычнага матэрыялу вялікая ўвага надаецца розным прыёмам і метадам тэхналогіі візуалізацыі вучэбнага матэрыялу, пабудова схем, табліц, графічнае абазначэнне арфаграм, складанне алгарытмаў і кластараў, графічных апорных канспектаў, стварэнне інтэлект-карт. У працэсе тлумачэння тэмы у кожным відэафрагменце вучням прапануецца замацаванне тэарэтычнага матэрыялу на прыкладзе разнастайных заданняў. Шырока выкарыстоўваюцца QR-коды да практыкаванняў, складзеных самім аўтарам праекта. Абавязковым з'яўляецца падвядзенне вынікаў на кожным занятку. Складзеныя ў працэсе тлумачэння ментальныя карты змешчаны ва ўкладцы лекцыйны матэрыял, а словы выключэнні з правіл ва ўкладцы выключэнні з правіла. Да кожнага онлайн-занятка прапанаваны блок інтэрактыўныя заданні, які складаецца з двух падблокаў: «Правер сябе», «Крыжаванкі» і накіраваны на адпрацоўку ўменняў правільна пісаць словы, на пашырэнне лексічнага запасу вучняў. Заданні укладкі «Заданні для самаправеркі» рэкамендуецца выкарыстоўваць для замацавання канкрэтнага арфаграфічнага правіла альбо для кантролю ведаў і ўменняў вучняў. Прапануецца 6 відаў заданняў: устаў прапушчаную літару, правер напісанае, тэсты адкрытага тыпу, тэсты закрытага тыпу, арфаграфічная норма, здаём ЦЭ. У кожным відзе прадстаўлены ад 5 да 10 варыянтаў. Напаўняльнасць кожнага варыянта укладак «Устаў прапушчаную літару» і «Правер напісанае» складае 40 слоў, што адпавядае патрабаванняў метадычных рэкамендацый па фарміраванні культуры вуснага і пісьмовага маўлення для вучняў 10 класа. Пасля выканання задання вучням адразу выстаўляецца адзнаку адпаведнасці з нормамі ацэнкі вынікаў вучэбных дасягненняў. Такім чынам, праект «Арфаграфічныя нормы» уяўляе сабой практычна скіраваны прадукт, які ўжо на працягу 2 гадоў станоўча зарэкамендаваў і паспяхова выкарыстоўваецца настаўнікамі і вучнямі школ Лідскага раёна.
гра